Па інфармацыі асвода, яна знаходзілася ў забароненым для купання месцы на набярэжнай у раёне порта адна, без дарослых. У нейкі момант апынулася ў вадзе. На рызыкоўныя паводзіны дзіцяці звярнуў увагу мужчына, які лавіў рыбу. Ён кінуўся ратаваць дзяўчынку. Начал оказывать ей помощь, но сам оказался в сложной ситуации и тоже начал тонуть. Дежурная смена Гомельской городской спасательной станции выдвинулась по тревоге. Оба, и девочка, и мужчина, были подняты на спасательный катер, доставлены на спасательную станцию, после чего их осмотрели сотрудники скорой медицинской помощи. Девочку госпитализировали в детскую больницу. Мужчина от помощи отказался. Яшчэ адно здарэнне з дзіцём адбылося на Валатаўскім пляжы. Без увагі дарослых засталася 7-гадовая дзяўчынка, якая ўпала ў ваду і ледзь не патанула. Трагедыі ўдалося пазбегнуць дзякуючы выратавальніку «Асвод».